чэшская тэлевізія прадстаўляе серыял «Пацукі». Бронзаўка Загорка. У далёкай Маравіі, пасярод валаскага каралеўства, на невялікім сметніку каля Візавіц жылі два пацукі. Годан і Губерт. Гэта я. А з намі гіпсавы карузлік Людвік і Эдік, паддоследны пацук з Прагі. Жылі мы ў ваўтульных шуфлядах старой швейнай машынкі з відам на пыласос. Раніца была звычайнай, хіба трошку больш зіхоткай. Як выспаўся Годан? Добра, Губерт. А ты, Эдзічак? Ці ведаеце, што гэта? Не ведаем. Скарбонка для каштоўнасцяў. Прыгожая, вось толькі крыху пустая. А я пра што? Трэба ў яе пакласці нейкі скарб. А які скарб, Эдік? Найлепш золата. Панове? Якое золата? Дзе мы яго возьмем? Пра гэта я паклапачуся. Убачыце. Глядзіце, у мяне залаты прут. Які прут? Гэта наша іголка сувенірная. Значыць, нам спатрэбіцца вось што. Што гэта? Гэта сіта шукальніка золата. Мы будзем некага лавіць. Не, будзем золата прасяваць. За мной! Мы на месцы. Тут будзем мыць золата. Гэта ж пясок. А ў ім золата. І яго мы будзем мыць. Ці прасяваць, таму што мы золаташукальнікі. За працу! Мы больш не можам. З нас хопіць. Выбачай. Не бяды. Золата тут. Я не золата, я жук. Незвычайна прыгожы. У нас праблема. Рукі прэч ад мяне. Золата варушыцца. Гэта ж Загорка. Бронзаўка Загорка. Знаўца моды і найпрыгажэйшая кузурка на сметніку. На сметішці. Не кузурка, а золата. І я яго знайшоў. Яно маё. Я рэдкасць чырвонай кнігі. Зараз жа мяне пусціце. Паміж іншым вам скажу.
Я зусім не просто жук. На мне панцир золоты, незвычайной пикноты. Коли зловишь меня у пастку, будешь зловлены и ты. Что будем робить, Эдик? Скарб треба сховать, ходем. Мені нельга так трэсці, я вельмі рэдкі. Я падаховай, з рэдкай афарбоўкай. Што вы робіце? Што выкапалі, трэба закапаць. Вартуйце мой скарб. Дзякуй. Што рабіць, Губерт? Не ведаю. Загорка пад замком. Гэта жах, хочуць закапаць рэдкага жука. Я ведаю. Мы яе схаваем. Гляди, як живы. Ну, можем копать. Где мое золото? Его тут нема. Видать, сгубилося. Апошний раз скажу. Зараз же меня отпустите, я под аховой. Вы меня ошукали. Выбачай, Эдик, мы только хотели уратовать бронзовку. А лишь это мой скарб, тине. Ну, Эдик, золото можно закопать, але сябра варта отпустить. Вырашай сам. Дякую, Эдик, ты здесь неудобрый учинок. Бывай, дружа. Вось тебе нечто от нас. Сувенирная иголка. Золото. Можешь я ее закопать. Дякую, сябры. Гэта сапраўдны скарб. Гэтак Эдік атрымаў залаты скарб, а бронзаўка за горка свабоду. Бо сяброў закопваць нельга. Дабраноч. Мы пацукі і зусім не хамякі, у нас і выгляд не абыякі, апроч хвастоў вусаў і кіпцяў ёсць, а шчаціненая поўсць. Прыкрыем вочы параю вушэй, адно сляпы нас прыме з-за мышэй. Мы пацукі, каб гэта даказаць, можам зубы паказаць.